Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами падкаст футбол паўсюль, і ў нас застаўся апошні матч, перад которым мы паразмаўляем пра мінулыя паўфіналы. З вами я Мікіта, з вами як заўсёды Артём і Паўлюк. Вітаю. Вітання, сябры. Ну і як заўсёды мы паразмаўляем пра мінулыя два матчы, ну і канешне таксама трошкі пра фінал. Ну і як мы размаўлялі ў апошні раз, Гішпанія была фаварытам, Гішпанія перамагла ў першым паўфінале, хаця я бы не сказаў, што гэта была вельмі упэўненая перамога. Так, безумоўна, французы добра пачалі, хаця там, калі прыгадаць, першы момант быў у гішпанцаў, калі Руіс не забіў, вельмі падобны момант, з якога французы забілі. Але потым адбылося такое, што спрацаваў геній нейкі Ямала, якому 16 гадоў, гэта быў цалкам ягоны дзень, зоркі сышлі, што ён забіў гол, які стаў падмуркам для камбэку Гішпаніі, якая пачала не вельмі добра. Ну, этот момант геніальнасці, момант удачы, не ведаю, як это яшчэ назваць. Ну, як бы там уже пачалі ўсе пісаць, што вось, менавіта зараз зорка зараджаецца, там, нарадзілася, ўсё такое. Ну, ёсць у гэтым штосьці. Ямал быў вельмі круты на ўсім еўра, і ў гэтым матчы, у прыватнасці, ён увогуле паказаў овер-перформанс для 16 гадоў. Таму Гішпанія хутка робіць камбэк, забівае 2 галы, і пасля гэтага быццам бы гульня замаражваецца. Гішпанцам нічога не трэба, яны кантралююць гульню, не даюць асабліва нічога стварыць французам. Вось неяк так, у іх былі моманты, безумоўна, у французаў, але ізноў жа... Вось я хацеў так, другая палова, шчыра кажучы, не была такая цікавая, хаця адзіная вось, напрыклад, момант, который быў у Мбапэ, калі ён, як заўсёды, прайшоўся па левай фланзе, і потым пайшоў у сярэдзіну. І гэта момант, который Мбапэ страляе 9 з 10 разоў, і проста ён яшчэ раз паказаў, што гэта проста і не ягоны турнір. Ну, ось якраз пра гэты момант хацеў сказаць, што ён пацверджвае гэту статыстыку, што у іх XG на 7 галоў з гульні, а яны адзін толькі забілі. Вось у паўфінале з гішпанцамі. І так у Мбапэ быў яшчэ момант, калі яны толькі павялі 1-0. У яго быў момант, калі ён выйшаў таксама сваім каронным праходам у цэнтр і стрэліў вельмі добра, але там заблакіравалі абаронцы. Вось два такіх моманты Мбапэ, якія маглі у іншы дзень, у іншай форме Мбапэ завяршыцца галамі. І ўсё было па-іншаму. Не было такой дамінацыі Гішпаніі, як чакалася. Просто гішпанцы забілі 2 галы і потым неяк кантралявалі мяч, кантралявалі гульню, тэмп, абарону, не давалі асабліва момантаў французам і самі нічога не стваралі. Ну, тут можна яшчэ Родры адзначыць, яго ўвогуле там шмат хто хваліць і называе там прэтэндэнтам на узнагароды, хаця зразумела, што заўсёды звяртаюць увагу на тое, хто заганяе галы, і гэта Ямаль тут будзе, тым болей у такім стылі яшчэ. І я бы адзначыў яшчэ Хесуса Наваса, такі звыш-ветэран, і трымаецца якасна, стараецца робіць, што можа, і перашкаджаў актыўна французам. Французы правялі добрую гульню, правда, не з тым, што яны дэманстравалі раней. Але цікава яшчэ Ольма, канешне, цікавы гулец, бо свайго часу, напэўна, мала хто мог прарочыць яму такі лёс, удзел у паўфінале першынства Еўропы, і чалавек выступаў за загрэбскае Дынама, но хоць у лізе чэмпіёнаў, але за харвацкі клуб, але Ольма праводзіць добрае еўра, ён не трапляе, гэта не жалезны гулец асновы, напрыклад, безумоўна, не жалезны, але таксама прыносіць у сваю скарбонку гішпанцаў свае пункты, сваю карысць, і коэфіцыент карыснага дзеяння ад яго даволі, я думаю, што вялікі. Ён зараз жа ж лепшы гулец па сістэме гол плюс пас увогуле на турнір. Так, это, вось гэта топ-турнір для яго, гэта, безумоўна, найлепшы турнір для яго за кар'еру зараз, а ён яшчэ малады, ўсё будзе яшчэ наперадзе.
Што да французаў, то не сказаць, што агулам я бы напэўна вылучыў Салібу, хоць там двойчы яны прапусцілі французы, але Саліба быў, можа быць, Канté не настолькі яскрава правёў гэты матч, ну, напэўна, проста праз тое, што іспанцы все-таки ўзровень супернікаў тут і не проста ўзровень, а іх форма. Наогул цэнтр у французаў у гэтым матчы быў слабы. Так. Таму тут Канté не адзначыць, на жаль. Ну, не правальны матч, але ён сутыкнуўся з вельмі вялікімі выклікамі ў гэтай сустрэчы. Іспанцы сапраўды даказалі, пацвердзілі тое, што гэта вельмі небяспечная каманда і агулам даволі рознабаковая, што падабаецца. Нават падабаецца нейтральным заўзятарам. І зноў жа, атака не была такой вострай, як да якой прывучылі французы. Так, яны стваралі моманты, яны не настолькі ўжо былі беззубымі наперадзе, але зноў жа, далёк не ўсё атрымлівалася. І калі была іншая выстрыня, то, можа быць, тады ўдалося бы. Вось праблема было, што ў першай частцы матчу вельмі добра гуляў Дэмбеле і вельмі часта аддаваў мячы кудысьці ў сярэдзіну, але там проста ніколі нікога не было. Так, згодны. Не было такой падтрымкі, не было зладжанасці, не было знітавання ліній у французаў належнага, каб праводзіць такія камбінацыі і завяршаць іх паспяхова проста. Таму вось гэтым, напэўна, прычына французскіх праблем. Я вось не ведаю, у мяне такая думка з'явілась, што гішпанцы перамаглі, але ў такім стылі больш падобным там на ангельцаў, напрыклад, да? Калі б вось так ангельцы перамагаюць, мы кажам, што гэта за антыфутбол, а тут гішпанцы ў такім стылі як бы перамаглі і ўсе іх хваляць, што вау, малайцы, так згулялі, там Ямала адзначаюць і ўсё такое. Але па шчырасці у іх як бы... Вось цікава так, што гэта чарговы матч, у которым у французаў XG больше. Гішпанцы па статыстыцы нават на 1 гол не нагулялі. Да. А ўсё ж такі перамаглі. XG Ямала там 0,02 увогуле. Тут, конечно, да. З аднаго боку можна сказаць, што адным пашанцавала, а другім не. Такое як бы. Это спорт. Так, гэта як бы частка спорта. Яшчэ будзем пра Англію казаць, дык там увогуле можна раскласці па паліцах, што без удачы нікуды проста на такіх турнірах. Так, вось яшчэ раз вось пра гэта XG, гэта усе матчы ў чвэрцьфіналах перамаглі каманды з меншым XG. Іспанія таксама перамагла з меншым XG. Наогул вось гэты турнір працягвае здзіўляць трохі, бо гэты футбол усё менш і менш цікавы становіцца, бо як казалі ў гэтым годзе, ці там нават пару месяцаў таму, і Рональдзіньо, і Роналда з Бразіліі, што на футбол у апошнія часы не так цікава глядзець, як было калісьці. І калі мы там размаўляем пра ангельскую прэм'ер-лігу, напрыклад, гэта пагадзіцца з імі цяжка, але параўноўваць ангельскую прэм'ер-лігу, дзе у кожным матчы сярэдняя колькасць галоў гэта 4, з гэтым турнірам вельмі цяжка. Не ведаю. Тут яшчэ грае вялікую ролю чыннік сезоннасці, перыяду, у якім гэта все праводзіцца. Зараз вось якраз бліжэй да канца Еўра і Копа Амерыка з'явілася, я чытаю ў іспанскай прэсе і розныя меркаванні там, вядома, у брытанскай, што людзі проста пачынаюць з асцярогай такой ставіцца да першынства свету, якое пройдзе праз 2 гады, тым больш, што 3 краіны адразу прымаюць, бо даволі незразумела, 48 камандаў будзе і 12 групаў, то бок, калі зараз ужо ходзяць пешшу, такія там размовы болей-меней сугучныя ў тым сэнсе, што калі зараз каманды гуляюць пешшу на групавым этапе Еўра,
то што будзе на першынстве свету тады праз 2 гады, калі колькасць паядынкаў не зменшыцца, плюс ліга чэмпіёнаў у новым фармаце, да якога трэба будзе прызвычаіцца, тыя самыя прэм'ер-лігі, чэмпіёншыпы і серыя А, яны таксама не зменшаць сваю колькасць паядынкаў, а на першынстве свету іх будзе яшчэ больш. То бок ну проста няма куды па 70 па 80 гульняў за сезон. Аграменная нагрузка. Можа тут я вось не шчыра кажучы не ўпэўнены, што тут толькі стомленасць, бо можа гэта вядома і мае сваю ролю, але таксама наогул футбол тое, як хочуць гуляць каманды, проста ўсё настолькі разлічваецца, каб зрабіць усё, каб была перамога. Вельмі рэдка мы бачым гульцоў, которые атрымліваюць мяч і проста ідуць наперад сола. Гэта часцей за ўсё вось проста машына, або кожная каманда хоча стаць вось такой машынай, которая проста будзе перамагаць спакойна, без эмоцыяў, бо так можна паволі перайсці або закрануць матч Англіі, што ўжо, хаця на маю думку і як я чытаў, усё ж такі усе лічаць, што гэта быў найлепшы матч Англіі, і людзі паволі ну вось ужо дайшлі да фіналу, і людзі пачынаюць думаць, што ну калі мы перамагаем, то фактычна ніхто не будзе звяртаць увагу на гульню. Дык безумоўна ніхто не будзе на гэта звяртаць увагу. Вынік заўжды быў на першым месцы. Я не памятаю, каб там пры цудоўнай гульні там ну безумоўна запамінаюцца каманды як Бразілія там другога года там Гішпанія, хаця Гішпанію таксама ў свой час крытыкавалі, што яны проста не давалі нікому гуляць, там забіралі мяч, на гэта было сумна глядзець. Ну не ведаю, заўжды знаходзяцца крытыкі і ўсе тыя параўнанні, што раней было лепей, нагадваюць мне не вельмі прыемныя такія эмоцыі, што ну так ну я гляджу футбол, які быў там 20 гадоў раней, зараз ну гэта две розныя рэчы. Ён просто стаў лепей, трэнераў стала больш розныя там зараз на кожную пазіцыю там па аўтах трэнеры ёсць, па кутніх там брамнікі, зразумела, ну на ўсіх пазіцыях ёсць, ну футбол развіваецца, ён становіцца лепей, нічога з гэтым Так, безумоўна, просто што вялікае напружанне выклікае тое, што колькасць гульняў проста неймаверна вялікая і яшчэ болей-меней гэта ну магчыма, гэта дапамагаюць яшчэ вялікая колькасць заменаў зараз, яна неяк болей-меней скрадвае хаця б уражанне, хаця б дазваляе крыху адпачываць некаторым там верхаводам камандаў, але агулам гэта вялікая праблема, што гульняў становіцца ўсё больш і больш, і гульцы, не глядзячы на тое, што, канешне, і аднавіцца пасля нагрузак можна цяпер лягчэй, прасцей, шмат тэхналогій, шмат магчымасцяў іншых, трэнераў, фізіятэрапеўтаў, але все адно ад гэтага нікуды не падзенешся, і людзі атрымліваюць праз гэта траўмы і проста вельмі стомленыя становяцца. Гэта тое, што пра што пачынаюць все часцей гаварыць. Ну ёсць такая праблема, да. Я думаю, што мы фактычна у бліжэйшыя 2 гады пабачым вось гэтую розніцу, ці фактычна больш матчаў у лізе чэмпіёнаў, і гэты чэмпіянат свету зробяць розніцу, ці фактычна будуць нейкія змены пасля гэтага. Бо вось гэта будзе менавіта гэты час, калі людзі проста прымуць гэта, то я думаю, што ну нічога ўжо і не зменіцца, будзе больш матчаў. Хаця я, ну, прызнаюся, я не на 100% упэўнены, што гэта аж настолькі негатыўна ўплывае. Я думаю, што гэта больш негатыўна ўплывае на каманды, которые больш бедныя, которые не могуць сабе дазволіць добрую медыцыну, вось каб гульцы аднаўляліся. Хаця мы таксама бачым вось маладых гульцоў, такіх як ну, Ямал, гэта ўжо зусім крайнасць. Але людзі ў такім узросце 16-18 гадоў, яны аднаўляюцца нашмат хутчэй, чым гульцы нават 28 гадоў, і можам проста мы будзем часцей бачыць маладых гульцоў. Ну, вядома, што гэты працэс займае ўжо
можа заняць і дзесяцігоддзе, каб ўжо іншыя пакаленні гулялі ў футбол. Ну, але гэта таксама не цяжкае і важнае пытанне, на которое і мы не знойдзем адказу хутка, бо гэта толькі час адкажа на ўсе гэтыя нашыя пытанні. Ну, зараз я ось калі яшчэ эту тэму закранаць, то я не лічу, безумоўна, што павелічэнне матчаў яно ўплывае неяк на футбол сам, але футбол ўсё ж такі развіўся. Вы прытрымліваецеся думкі, што гэты еўра быў сумны, таму што там больш гульняў у сезоне было ці што? Да не, калі глядзець ранейшыя там узяць на кожным чэмпіянаце былі каманды, якія вось так вось праходзілі, як там Францыя, не паказваючы добры футбол. Вось я кажу толькі пра тое, што не пра колькасць гульняў менавіта, а вось пра тое, што сёння, як бы тут сказаць, проста вядома, што таксама цяжка параўноўваць футбол клубаў і краінаў, бо ты там, напрыклад, кажаш пра тое, што ніхто не запамінае, што вынік важнейшы, чым гульня, але ў клубах гэта так не працуе. На жаль, у бальшыні клубаў. Просто я бы сказаў, што больш зараз ножны шпарляк пачынае нагадваць больш хакей, вось НХЛ, NBA, калі менш трэнаванняў, больш гульняў. Можа быць так, у такім фармаце. Дык зборная менавіта ж вось пра гэта. Там ты прыязджаеш... Зборная таксама ліга, зараз ліга нацый, таксама зборная ўсё часцей, і тыя таварнікі замянілі лігай нацый, каб больш было таких забавак. Гэта проста афіцыяльныя гульні цяпер замест таварыскіх. Але шмат хто да іх ставіцца як таварыскі. Так, гэта таксама праўда. Вось я не ведаю, гэты паўфінал проста Гішпанія была мацней, яна не ў плане там па гульні, менавіта ў гэтым матчы, а мацней падрыхтаванай камандай, эмацыйна, фізічна, тактычна. Яны проста нават цяжка сказаць, так. Мне здаецца, што гэта былі две роўныя каманды, у которой проста адна павінная была перамагчы, і гэта была Гішпанія. Паводле больш-менш маёй тэорыі, я бы сказаў, што проста гішпанцы захавалі агулам неяк на турнір больш сілаў і здолелі больш арганізацыю паказаць. У іх болей-меней зразумелая гульня і функцыі кожнага гульца. Вось у Францыі, напрыклад, Рабьёк гуляе, ці Чуамені гуляе кожны паядынак па-рознаму, і гэта ўносіць пэўную сумятню у гульню каманды. У гішпанцаў такога я не назіраю. Яны, напэўна, больш арганізаваная каманда, гэта напэўна. Тут нават няма пра што размаўляць. Проста Францыя ж пры Дэшаме таксама ўжо колькі гадоў яны гуляюць. Чэмпіянат света быў, чэмпіянат Еўропы. Это, можна сказаць, это ж уся это пакаленне, яны ўжо гуляюць там прыйшлі некалькі новых гульцоў, але асноўны касцяк каманды гэта ўжо людзі, якія ведаюць адзін аднаго там вельмі добра, ўжо не 10 гадоў там разам гуляюць. І Дэшам разам. Можа, яны стаміліся гуляць адзін з адным. Магчыма, хто ж не кажа пра гэта. Як бы Дэшам ўжо ж і Жыру там спісалі, былі пытанні. Безумоўна. Жыру ўжо дарослыя. Да, і той же Мбапэ, як бы, ён не паказаў тое, чаго яго чакалі. Тут, шчыра кажучы, у французаў усе расчаравалі. Рабьё, шчыра кажучы, вось у гэтым... Можа быць, у меншай ступені Канте, бо ад яго ўжо не чакаюць такіх нейкіх подзвігаў, ён ужо ветэран, а ён пры гэтым гуляе на вельмі высокім узроўні. А астатнія, кола Муані, там, все агулам, канешне, яны проста ніжэй за свой узровень чаканы ўзровень, мне здаецца так. Увогуле, калі вось вынікі нейкія такія падводзіць, то нечакана атрымаўся такі роўны баявіты матч. Я думаў, што Гішпанія там я на 2-0, здаецца, ставіў. А тут выйшла яшчэ барацьба і прыйшлося валявую перамогу здабываць. І да апошняга былі спадзевы, што там Мбапэ заб'е свой момант. Былі моманты ў французах. Вось, а я, як і раней сказаў бы, што тут нічога такога нечаканага, проста я бы сказаў, што я, шчыра кажучы, трошкі нават больш чакаў ад Гішпаніі. Яны згулялі па выніку. Не, так, тут таксама згодны, і
хаця нават перад матчам я бы вось, ну, я думаю, што ніхто б з нас і наогул ніхто бы не сказаў, што будуць вось такія 3 хуткія галы. І, вядома, яны паўплывалі на нашае ўражанне, бо ну, хацелася б, канешне, каб другая палова таксама была, ну, вядома, там не 3 галы, але хаця б каб штосьці там было. А шчыра кажучы, апошнія 15 хвілінаў наогул нічога не адбывалася, хаця вось французам трэба было ісці наперад, і там адзіны хіба гэты адзіны момант Мбапе быў. Да, там хуткая атака атрымалась якім чынам. Так. Ну так, да, было такое. Што мне хочацца сказаць, гэта што у пэўным сэнсе, у нейкім сэнсе я здзіўлены, што добра, не здзіўлены, але я думаў усё ж такі, што ў французаў атрымаецца з іх з такой гульнёй неяк прайсці, не атрымалася, і гэта, ну, чаканы таксама вынік, бо тут кожная каманда магла перамагчы. Ну і я таксама хочацца дадаць, вядома, што у групах у іспанцаў былі нашмат слабейшыя супары, гэта ўсё зразумела, але вось калі іспанцы не былі фантастычнай камандай супраць нямецчыны, гэта яшчэ зразумець можна, бо гэта ўсё ж такі была добрая нямецчына, таму там быў цяжкі матч. Але вось пасля матчу супраць Францыі, ну вось хацелася б ад Іспаніі чагосьці больш, мне так здаецца, супраць такой Францыі. Ну, мо ў фінале пакажуць. Тут ужо все, тут ужо адыходаў ніякіх не будзе, і все, канец. Ды не, Іспанія, як па мне, згуляла ў свой футбол, адчуваючы сваю нейкую перавагу, моц, там, упэўненасць, магчыма, упэўненасць, да, ў сваіх сілах, што вот мы забілі 2 і цяпер не прапусцім больш. Напэўна, я тут, напэўна, не кажу пра тое, што дрэнны, але вось, ну, можа, нават мне нават шкада, што яны, вось, пагледзячы на лік, гулялі. Ну так, ну, гэта было нават заўважна па гульні, што яны не ішлі в атаку, асабліва не стваралі, ну, нічога прыгадаць у другой палове, увогуле няма чаго, хоць адну атаку, і нічога не прыгадваецца. Яны гулялі... Не, безумоўна, першая палова была значна цікавейшая. Ну, таму іспанцы больш засяродзіліся на захаванні выніку, які выводзіць іх у фінал, і ўсё. Ну, гэта трэба таксама ўмець рабіць. Так, гэта праўда. І што дзіўна, у нас у другім матчы таксама былі 2 досыць хуткія галы. І гэтыя паўфіналы ўжо можна сказаць, што зусім іншыя у параўнанні да матчаў папярэдніх. Адзінае, на што мне хочацца, як заўсёды, звярнуць увагу, гэта першы з апошніх 6 матчаў, дзе каманда, которая мела больш XG, перамагла. Усё ж такі, можа і варта ствараць нейкія моманты. Так, Англія, як я і думаў, я казаў, што ў іх будуць больш гострыя атакі ў гэтай гульні, бо Нідерланды гуляюць у больш адкрыты футбол, такі нейкі безбашаны, калі можна так сказаць. Таму для ангельцаў, для іх гульцоў з такога ўзроўню гэта была цудоўная нагода ствараць моманты. І яны гэтым карыстались. Той жа Кейн атрымліваў больш свабоды, яго ніхто так не трымаў моцна, ён прабіваў. І, ну, вось калі Сіман забіў, вельмі такі індывідуальны момант, ён абакраў Райса, выбраў мяч у яго і цудоўна прабіў, хаця мне падаецца, Пікфорд там мог адбіваць такі удар. Ну, цудоўны гол. Потым вось гэты момант з пенальці, там зараз там у сеціве проста меркаванне дзеліцца, што гэта чысты пенальці, што гэта не пенальці. Не ведаю, вар паглядзеў, момант, ну, нават у нас у чаце там абмяркоўвалі людзі, што гэта не пенальці. Я лічу, што пенальці ўсё ж такі быў. Цікава вашая думка. Я думаю, што тут цяжка сказаць. Я думаю, што б суддзя не зрабіў, я магу зразумець усё. Я нават не ведаю. Ну, не ведаю, па назе Кейну далі, як бы, прамой нагой. Ну, як па мне, то гэта 100% карны. Ну, пенальці, так. Шмат і нават ангельскіх
фанатаў і нават Карагер таксама напісаў у твітары, што гэта ніколі у жыцці гэта не можа быць пенальці. Ну, Невіл таксама Невіл, 100%. Каргер, да, яны все это понаписали. Я ж і кажу, што ў сеціве там пачалось. Ну, па літары закона гэта пенальці. Тут нават няма чаго абмяркоўваць. Я лічу так, бо Дамфріс не трапіў па мячы, не паспеў, і гэта была гульня менавіта ў Ну, гэта была памылка Думфріса. Я не ведаю, што ён рабіў, што ён хацеў зрабіць, кінуўся на Кейна, як бы уже бачна было, што ён не паспявае. Ну, ішоў, напэўна, неяк да апошняга, але гэта памылка менавіта абаронцы, што ну, а Кейн прабіў, і там ужо нават было бачна, што былі моманты, от калі Білінгем шукаў нагой свой, там, каб фол схапіць у канцы гульні, то тут не, Кейн сапраўды атрымаў вельмі сур'ёзны удар, які мог скончыцца для яго сур'ёзнай траўмай. Хто гуляў? Напэўна, Не, гэта не, можна я думаю, што аднесці... так на сур'ёзную траўму, аж там, мне здаецца, нічога не было. Ну, Ну, не, ведаеце, напэўна, гэта можна аднесці да разраду такіх несчастных выпадкаў, тое, што здарылася, бо наўрад ці там Дамфріс хацеў менавіта парушаць правілы, явна не хацеў. Не, Явна ну, я ж хацеў кажу, мяч. што это была яго памылка. Але гэта парушэнне правілаў. Ну, на маю думку, гэта 100% парушэнне правілаў, і арбітр меў рацыю ставячы карны. Ну, я не ведаю, да, калі гэта не пенальці, што тады пенальці? Гэта ўжо не настолькі, што ну, вядома, што можна так казаць, што гэта пенальці, але гэта не самае сур'ёзнае, што можа адбыцца на полі. Наогул хочацца таксама звярнуць увагу, што калі там глядзець на ацэнкі гульцоў, то у Нідерландаў можна адзначыць толькі аднаго гульца, который згуляў нядрэнна, а можа нават трошкі некаторыя могуць сказаць, што добра, гэта Сіманс. Так, Сіманс вылучаўся, безумоўна. Мне здаецца, Хаця увесь турнір ён праваліў, а тут такі матч выдаў добры. Гуляў вельмі добра, з натхненнем. Так. Усе іншыя, мне здаецца, што цяжка кагосьці прыгадаць. Можна, канешне, прыгадаць Думфріс хіба меў 3 ці 4 моманты скутніх. Ну, 2 разы дакладна прабіваў, калі адзін раз вышэй, з 2 пазіцый аднолькавых, а адзін раз у папярэчыну трапіў. Ось 2 моманты ў яго былі, мог выправіцца за гэты пенальці непатрэбны. Я бы зноў адзначыў Гакпо, бо гэты чалавек задаваў рытм, он хацеў паскорыць гульню галянцаў, і Гакпо сапраўды старанна правёў. Гакпо проста згуляў на сваім узроўні, я лічу, як бы не горш, не лепей, а на сваім узроўні, як агулам на гэтым турніры. Ну, Нідерланды згулялі свойфу, я ж кажу, мне падаецца, яны ўжо дасягнулі. Ніхто ад іх, як там ужо пісалі, што не крыўдна, што яны як бы вылецелі, не выйшлі ў фінал, бо ад іх большага ўвогуле і чакаць не маглі, што яны там нават да паўфінала дабяруцца. Там хтосьці нават не верыў, што яны з Турцыяй могуць там справіцца. Таму да Нідерландаў асабліва тут згулялі вельмі добра. Цікава, што такой упэўненасці ў перамозе Англіі, я думаю, што і фанаты, я кажу, канешне, упершыню таксама пра сябе, я не адчуваў у матчах супраць Швайцарыі, Славаччыны, ці там нават у групе, ну, можа, вось у першым матчы супраць Сербіі трошкі так, але вось у наступных матчах Англія, ну, можа, нават калі кантралявала гульню, але не было нічога. А тут, мне здаецца, ну, была проста дамінацыя. І вось як нават Саутгейт сказаў пасля матчу, што хіба ніколі Англія супраць Нідерландаў не мела мяч 60% часу. Ну, так, я вось кажу, што Англія цягам усяго турніру паказвае, што яны як бы усе чыннікі ў іх сышліся, і вось у іх былі і бліскучыя матчы, ну, вось як, напрыклад, вось гэты паўфінал, яго азначаюць так, як там лепшым, да? Удача была, нічога не скажаш, это калі яны былі на парозе вылету ў 1/8, і вось проста удар
цераз сябе Белінгема. Ну і безумоўна сюды дадаецца ж упэўненасць, там нейкая цвёрдасць, там стойкасць, вера, як гэта назваць, не ведаю, што яны не здаюцца да апошняга, як бы ідуць. Ну, у іх як бы нічога не застаецца, але все адно яны не апускаюць рукі, што раней можна было заўважыць у Англіі, там хто сачыў за імі там 6-й год чэмпіянат свету, калі прыгадаць, і ўсё так, ну, такія розныя турніры, калі ў іх не ўсё атрымлівалось. Таму на гэтым турніры ў іх як бы сашлося. І ў групе было ўсё складана, але яны выбарылі першае месца, занялі там, хаця са скрыпам прайшлі. І вось я уже прыгаданы 1/8, в 1/4 таксама там у серыі пенальці яны паказалі упэўненасць, цвёрдасць сваю ў сваіх сілах, спакой нават у этой серыі. Таму вось як бы усе гэтыя чыннікі паказваюць, што гэта зборная, там, калі яна не фаварыт у фінале, то яна вельмі сур'ёзны адсотак мае на перамогу ў турніры. І ну тут яшчэ можна прыгадаць, што яны ж як бы і на мінулым еўра выйшлі ў фінал і толькі па пенальці прайгралі італьянцам. Можна таксама яшчэ раз, не яшчэ раз, а звярнуць увагу, раней мы не было такіх момантаў, можа, але ў гэты раз хочацца сказаць, што замены, прынамсі першыя 3, бо вядома, там 2 апошнія былі на 93-й, іх рабілі проста каб зрабіць, але Люк Шоу выйшаў замест Трып'ера і гуляў добра, быў гэта добры матч, хаця некаторыя, я чуў, кажуць, што некаторым Трып'ер больш падабаўся. Ну і Палмер з Уоткінсам выйшлі і перамаглі, і прынеслі перамогу Англіі. Ну вось гэта так, вось гэты момант вельмі так адзначаюць, што як бы ўсё ішло быццам бы да серыі, да пасля гэтых дадатковых таймаў і там, магчыма, да серыі пенальці, а Саутгейт не пабаяўся, зняў Кейна, як бы выпусціў Уоткінса там, хаця па логіцы хацелось бы Тоні. Ну потым усплылі вось гэтыя словы Уоткінса, што ён цэлы дзень хадзіў і ў яго быў гэты спірыт, ну быццам бы ён дзесьці чуў у паветры лётала, што ён заб'е гол сёння, і ён кажа, я казаў гэта Саутгейту, і вось гэта гісторыя ўся такая там, ён казаць там мог, а Саутгейту яго паверыў, напрыклад, і выпусціў. І менавіта вось гэты момант, там адзначаецца, што за 10 хвілін, які ён правёў на полі, ён зрабіў 6 рывкоў за спіны абаронцаў і ў штрафную ўрываўся, а Кейн за ўсю гульню там і блізка нават не зрабіў. Ну вось я увесь турнір пра гэта думаю і пару разоў таксама казаў пра гэта на падкасце, што Кейн, ён не ў найлепшай форме, і што вось менавіта Уоткінс, не Тоні, а менавіта Уоткінс, гэта добрая замена, і тым больш, як потым сёння, учора з інтэрв'ю аказалася, што вось штосьці ў іх з Палмерам добрае атрымліваецца і на трэніроўках, і як аказалася падчас матчу таксама выйшла. І гэтым вось Саутгейт не карыстаецца, бо ўсё ж я зноў паўтару, што у гэтай Англіі Кейн не ключавы гулец. Ён быў такім на мінулых турнірах, а вось на гэтым еўра ён... Вядома, што ён мае там штосьці робіць, скажам, ён не найгоршы гулец, але вось ён не ў форме. А ёсць гульцы такія, як Уоткінс, і нават Тоні. Тоні трошкі іншы гулец, ім таксама можна карыстацца, проста ён гуляе трошкі інакш. А ёсць гульцы ў форме, которымі можна карыстацца. А што было б, калі Уоткінс і Фоден гулялі з самага пачатку? І Палмер. Ну, дарэчы, вось Фодена можна азначыць, ну гэтай гульні там раскрыўся ж добра таксама, да? Фоден так, але я бы адзначыў, вось мне настолькі спадабалася, як гуляў Райс, хоць яго менавіта віна ускосная ёсць на голе,
прапушчаным, так, але агулам ён у гульні вельмі добра справіўся і ён упэўнена кантраляваў, і ягоны цэнтр быў часта. Мне спадабалася, як ён гуляў, як ён спраўляўся са сваімі задачамі. І І больш за тое, таксама. по-мойму, ён больш за ўсіх нават Так. і паказчык у яго прабегу на полі за Ну, гульню. прабегу можа быць, але Кобі Майно атрымаў там лепшыя адзнакі, і там у яго проста лічбы там ўсё амаль што пад 100%, там перахопы 2 штукі, Гакпо абакраў 2 разы, я ўсе той моманты добра запомніў. Ну, для 19гадовага хлопца такі футбол, як ён паказвае, асабліва ў апошніх 2 матчах, ну, да вельмі сур'ёзна. Я не ведаю, вось у МЮ хоць там іх усе хаюць, што настолькі там ўсё кепска, але вось Гарнача і Майно это Гэта два просто адзіныя добрыя нейкія моманты скарбы. ў МЮ. Ну, там Кубак Англіі добры момант. Ну, я ўсе тыя скарбы, і гэта штука Ну, а маладыя чаму хлопцы. Кубак Англіі, бо Майно там стрэліў гол. Ну так, я пра гэта і кажу, што Ну, я зараз думаю, мы- што ў гэтым складзе ангельцы выйдуць і на фінал, прынамсі ў цэнтры поля, то дакладна я не сумнююся, што яны стартуюць. Вось Майно, так, там. тут паўстаюць цяпер пытанні, некаторыя задаюць, якія будуць, ці будуць і калі будуць, то якія замены. Бо Я думаю, што замены, калі ў ангельшчыны будуць, то толькі дзесьці можа наперадзе штосьці там трансфармацыя. Ну, Фоден і Беллінгем, хутчэй за ўсё, можа быць, ён наважыцца Кейна замяніць, можа быць. Не, наўрад ці. Не ведаю. А наконт цэнтру поля я ўпэўнены, што гэтыя людзі цэнтр, справіліся так, і напэўна, яны все застануцца. застануцца. Тут Не, можа выйдзе таксама такі быць самы склад. пытанне, будзе Люк Шоу ці Трып'ер, напрыклад. Гэта вось адзінае пытанне. Магчыма ж, ўжо ж зараз сёння ўжо казалі, што Люк Шоу гатовы згуляць 90 хвілін. І як бы гэта такі намёк, што... Ну, гэта яшчэ пару дзён таму таксама казалі, што ён можа пачаць, але вось пакуль што не давалі. Я думаю, што, калі каманда мае 5 заменаў, гэта не праблема. Шоу не павінен гуляць 90 хвілінаў, калі што, то можна сысці і раней, тым больш, што... Цалкам можна, так. Тым больш, што Саутгейт не заўсёды карыстаецца ўсімі заменамі. Адзінае, я пра гэта казаў хіба яшчэ пасля групаў. Я б хацеў пабачыць Саку замест Трып'ера і каб на правай фланзе гуляў Палмер. Вось гэта адзіная замена, нават такая адзіная замена, я б ужо быў задаволены. Ну і так, я б замест Кейна таксама выпусціў бы Уоткінса, але я не трэнер Англіі. Чамусьці. Але калі трэнер думае так, як мы, і так, як мы раней абмяркоўвалі функцыі Кейна, магчымыя функцыі ў галаве Саутгейта, то, што ён проста адцягвае на сябе ўвагу, то Кейн тады выйдзе ў старце на фінал. Не, Кейн выйдзе ў старце, гэта капітан каманды. Я думаю, што так. Нягледзячы на можа, не дрэнную, але не найлепшую форму. Ну і тым больш мы бачым гэта на працягу не толькі турніру, а ўсяго часу. У Саутгейта ёсць гульцы, которые яму падабаюцца, і ён хоча з імі гуляць. Вельмі часта гэта, паказаць добры вынік мала, каб трапіць у каманду Саутгейта. Там трэба штосьці звыш паказаць. І што мы думаем наконт фіналу? Англія, Іспанія. Ці маеце вы тут фаварыта? Я пагаджусь з суперкампутарам Опта, які ўжо прадказаў, свае адсоткі выдаў, што там у Іспаніі, здаецца, 56, і астатні аддаў Англіі. Прыкладна так я і лічу, што 55/45 Іспанія фаварыт. За кошт таго, што яны ўвесь турнір прайшлі роўна, без асаблівых там спадаў, пад'ёмаў. Каманда паказала вялікую глыбіню цягам усяго турніра, што выходзілі людзі з лавы і вырашалі гульню, і вось трэці матч у групе яны правялі, можна сказаць, такім другім складам, што ў іх гэта каманда ўжо даўно вядомая трэнеру іхняму, бо ён трэніраваў моладзевую Іспанію, і шмат хто пры ім гуляў, і перамагалі яны на Еўра таксама. Вось пасля голу Ямала
у паўфінале усплыў у сеціве таксама ягоны гол у паўфінале Молдзева. Ну, можна сказаць, 1-1, там только больш так по цэнтру. Таму я думаю, што Гішпанія ўсё ж такі фаварыт, але Англія не такі супернік, дзе ім трэба быць там фаварытам. Яны могуць спакойна і ў ролі другога нумара узяць гэты матч і стаць, здзейсніць гісторыю, якую так чакаюць ужо ўсе даўно ў Англіі, што яны нарэшце прывязуць буйны трафей. А вось мне хочацца сказаць, што я нават не ўпэўнены, хто гэты матч будзе кантраляваць, бо ўсё ж такі гульцы Англіі гэта сярэдзіна у полі Англіі, гэта гульцы, которые таксама любяць кантраляваць мяч, і вось мы гэта пабачылі ў матчы з Нідерландамі, што яны гэта робяць вельмі добра, і ў іх таксама цяжка адабраць мяч. Ну, проста Нідерланды, яны так гулялі ў футбол, што быццам бы без сярэдзіны поля. Яны давалі галандцам рабіце, што хочаце. Яны як бы не змагались за сярэдзіну поля. Таму і ангельцы гэтым скарысталіся. І калі вам не трэба сярэдзіна поля, мы забярэм гэты плацдарм, каб кантраляваць гульню. Ну, яно так і выйшла. А гішпанцы ж яны не дадуць такога зрабіць. Родры. Мы ведаем, што Родры — это сінонім, што сярэдзіна поля будзе за яго камандай. Таму я думаю, што Гішпанія будзе першым нумарам гуляць, Англія ўжо будзе. Хаця, ну, Англіі гэта таксама на карысць пры Сака, Білінгеме, якія хутка там бягуць, пры тым, як Кейн адцягваецца і аддае далёкія гострыя пасы. Ну, Англіі гэта можа быць нават на руку. Ім вось было складана гуляць, чаму вось з Нідерландамі атрымаўся такі добры футбол, бо зручна было ім. А вось супраць славенцаў, якія глыбока там абаранялі, сербаў і ўсіх астатніх, дзе яны падыходзілі ў якасці там проста буйнога фаварыта, ім было складана. Таму вось з Гішпаніяй можа быць нават і прасцей, і на карысць ангельцам. Ну, я ж прызнаюся, што я і падтрымліваць буду Англію ў фінале, і у мяне вядома, што я тут нічым не рызыкую, таму можа так мне лёгка казаць, але я наогул не хвалююся пра вынік у гэтым матчы, як заўзятар Англіі. Што яны перамогуць? Так. Гэта занадта самаўпэўнена. Не, тут гэта не пра тое, што ў 100% перамога, не пра гэта. Просто мне здаецца, што наогул, ну і гледзячы на гэты турнір таксама пад канец, мне здаецца, што фанатам Англіі проста не трэба хвалявацца. Яны пачыналі гэты турнір як фаварыт усяго еўра. Яны, ну, можа так, да фіналу цяжка наогул сказаць, хто ў такім фінале фаварыт, бо тут проста дзве найсільнейшыя каманды турніру. Адзінае, што я вось хачу сказаць, дзе, на маю думку, будзе 100% перамога Англіі, гэта калі будуць карныя. Я думаю, што супраць гульцоў Англіі ніхто не мае шансаў проста у карных. Пры тым, што это традыцыйна доўгія гады лічылася, наадварот, слабым месцам зборнай. Але зараз карныя так. Саутгейт праз свае комплексы зрабіў гэта наймацнейшым момантам. Дарэчы, забыў сказаць, што ў Саутгейта серыя з 13 матчаў на еўра без паражэнняў у асноўны час. Ну, не ўлічваючы ўж фінал, это самая доўгая серыя за ўсю гісторыю еўра ўвогуле. Таму там спрэчкі аб тым, ці фізрук Саутгейт, я думаю, увогуле бессэнсоўныя. Ну, я скажу так, што на гэтым турніры, калі звяртацца да прагнозаў, раз мы так крыху пра гэта гаворым, ўсё ж такі я шмат у чым памыліўся. Напрыклад, памятаеце, як я сербам там прарочыў вельмі добрае выступленне, склад, і ў выніку яны праваліліся. І, ну, так, шмат што адбывалася, а ангельшчына гуляла фактычна ва многім як Італія, ледзь там караскалася, ішла, але зараз паказвае гульню, і зараз паказвае, што яна цалкам гатовая. І той же самы Саутгейт. У ангельшчыны ніколі не было фіналаў нават еўра, а зараз 2 запар.
і калі яны ўжо адзін саступілі, адзін прагулялі, то зараз, канешне, гэта момант X, і проста Саутгейт будзе героем. Я ставлю, ну, па-ранейшаму застаюся, так як казаў перад турнірам, што ангельшчына пераможа. Мне складана сказаць, па карных ці ў асноўнай частцы дадатковай. Можа быць, нават у дадатковы час будзе там 2-1, што-небудзь падобнае, але ангельшчына, канешне, мае ім, разумееце, на мою думку, ім прасцей перабудаваць каманду з першага нумару на другі і з другога на першы трошачку, чым гішпанцам гэта зрабіць. Бо гішпанцы гэта каманда, якой прасцей плысці ў тым басейне, у якім яны будуць весці рэй, у якім яны будуць валодаць ініцыятывай, перавагай, а калі ангельшчына нешта ім супрацьпаставіць, ну, настолькі, як удалося камандзе Саутгейта зрабіць гэта з Галляндыяй, то ў гішпанцаў з'явяцца такія праблемы, якіх яны яшчэ, можа, не зазнавалі на гэтым турніры. Хаця, канешне, безумоўна, я ацэньваю гэту зборную вельмі высока, і яўна, што гішпанцы з самага старту будуць спрабаваць адразу прывязаць лёс гульні да сябе нейкім такім чынам. Хоць это, канешне, вельмі так гучыць амбітна, бо, зразумела, гішпанцы не наіўныя, яны ведаюць, супраць каго гуляюць, але сіла Гішпаніі ў тым, каб валодаць мячом, каб ствараць камбінацыі, і тады яны, калі яны будуць весці гэтую гульню, калі яны будуць сачыць за ўсім, што адбываецца, тады ў гэтым іх корань перамогі фактычна. Ну, я зараз парырую тым, што гішпанцы ўжо пераадолелі на гэтым турніры адно з самых складаных выпрабаванняў, выбілі Германію. Это быў той матч, дзе ў іх не ўсё атрымлівалася, можна сказаць, што нават значна менш атрымлівалася, але яны вытрывалі, згулялі як бы па тых матывах, якім навязала ім Германія, але яны ўсё ж выйшлі перамогай з гэтай складанага двубоя, таму я не лічу, што там Англія іх можа чымсьці здзівіць. Там, ну, хтосьці можа сказаць, што ім пашанцавала ў матчы супраць Нямецчыны. Пашанцавала. Я ж пра шанцаванне ўжо казаў у дачыненні Англіі. Англія і шанцаванне это ўвогуле адзін з галоўных складнікаў іх на гэтым турніры. Таму такія турніры, як Еўра, там у меншай ступені Ліга чэмпіёнаў, чэмпіянат свету, тут вырашае ўсё лёс, і вось такія моманты, як з Откінсам. Просто я тут, прабач, згодны з Арцёмам, што Англія можа быць вельмі незручная для Гішпаніі, бо Нямецчына, яна не такая. Яны таксама гуляюць, у іх ёсць адзіны стыль, скажам так. У гішпанцаў не. Яны таксама могуць быць незручнымі супернікамі. Я пра Нямецчыну, што Нямецчына была больш прадказальная для гішпанцаў, чым Англія. Таму Англія можа змяняцца хутка і некалькі разоў падчас матчу. Таму для гішпанцаў гэта можа быць сапраўды вельмі цяжка. Мне падаецца, што Англія можа змяняцца толькі з больш нуднай камандай у яшчэ больш нудную каманду. А так вось як Нямецчына, ну, у іх проста няма нават такіх гульцоў, ну, магчыма, Тоні, як Фюлькруг, да, это больш такі прамалінейны футбол, дзе проста закідваюць, і там уже, калі ўзгадаць, як Германія зраўняла гол, это просто закид, як бы выйгралі верхавую барацьбу, і там уже першы на падборы быў гулец, які зраўняў лік. Таму не думаю, што ў Англіі як бы асабліва ёсць такія. Воткінс і Кейн, это крыху іншыя гульцы, это не Фюлькруг. Таму, безумоўна, Англія... Я ж не кажу пра тое, што яны павінны гуляць як Нямецчына. Я ж наадварот кажу, што у немцаў ёсць проста адзіны стыль, адзінае штосьці, што яны робяць, і яны не змяняюцца. А Англія можа гуляць вельмі па-рознаму. Ну, як па-рознаму? На гэтым турніры як мы бачылі па-рознаму эту каманду? У якіх стыхіях мы як бачылі? Ну, нават учора і... Учора і... Тая ж самая гульня з Галляндыяй показала, так, што яны могуць... Показала, што яны так могуць гуляць супраць каманды, якая не змагаецца за сярэдзіну поля. Гэта не Гішпанія. Вось пабачым, якраз на фінале будзе цікава.
Так. Ну, все трэнеры кажуць, што сярэдзіна поля вырашальная зона Не, ў гэта так, гэта футболе. безумоўна вельмі важна, але Таму я і кажу, што як бы Англія не зможа згуляць як супраць Нідерландаў, супраць Гішпаніі, таму што там за сярэдзіну поля змагаюцца такія гульцы, што у Нідерландаў і блізка няма іх. Хто там гуляў? Ну, назовіце мне гульцоў сярэдзіны поля Нідерландаў учора. Хто не, змагаўся? Хто але там быў? я бы не, ну, цяжка сказаць, што Это Родры ўзровень цяж- RGBC. цяжка сказаць, што Родры на 2 галавы сільнейшы за Райса. Напрыклад, вядома, што Ну, на галаву сильнейшы. Не на 2, на 1 сильнейшы. Ну, я не думаю. Так Ён само зараз у я- форме, на цудоўнай форме, але я бы не сказаў, што на цэлую галаву вышэй. не. Ну, не ведаю. Гэта вядома, гэта вельмі важны гулец і для Манчестер Сіці і для Гішпаніі, але ну, Райс фантастычны сезон праводзіць і ён напэўна не нашмат горшы хаця яны ж, ну, шчыра кажучы, яны таксама трошкі розныя гульцы ўсё ж такі, гэта вядома не ідэнтычныя, але гэта два гульцы, которые любяць бегаць ад штрафной да штрафной і кантраляваць цэнтр, і яны надаюць тэмп сваім камандам. Таму гэта, ну, вось менавіта барацьба за цэнтр будзе вельмі цікавая. І шчыра кажучы, мне здаецца, што як і ў бальшыні матчаў топавых камандаў, тут не будзе хтосьці заўсёды дамінаваць. Мне здаецца, што гэта заўсёды будзе, каманды будуць замяняцца, хтосьці трошкі атакуе, потым адыходзіць абараняцца. І магчыма, так гэта і будзе выглядаць. Ну, я просто кажу про тое, што гэта не будзе і блізка нагадваць гульню Англіі супраць Нідерландаў. І блізка, нават мы не знойдзем там і 10% некай падабенства, бо ну, гэта будзе зусім немагчыма пры тым футболе. Ну, так я ж і кажу, не будзе такога. Ну, а як Англія дамінавала ў другой палове супраць Нідерландаў, хаця тым трэба было у першай палове супраць Нідерландаў, ну, як бы такога не будзе супраць Гішпаніі. Я думаю, нават і ну, яны могуць валодаць мячом, але гэта не будзе валоданне з прасоўваннем наперад і з падыходамі ў штрафную. Это будзе нашмат складаней. А вось у гішпанцы, як бы, вось пазіцыя Руіса, ён ва ўсіх матчах просто, ну, узгадайце пачатак гульні з французамі, дзе Руіс быў. Ён быў на ударнай пазіцыі 2 разы. Ён, можна сказаць, выконваў ролю атакуючага гульца. Першы галевы момант стварыў Руіс, калі Ямал яму навесіў, ён там з 5 метраў прабіў вышэй, ну, дзе павінен быў адкрываць лік. Ну, таму вельмі непрадказальная каманда Гішпанія і такія тактычныя хітрыкі здольныя. Ну, таму я толькі вышэй іх стаўлю ў фінале. Просто ведаеш, калі ты там даеш прыклад матчаў з Францыі, то можна сказаць, што ў Англіі нашмат больш стабільная абарона. І нават вось толькі адзіны момант быў так сапраўды у Нідерландаў, гэта вось стрэл, гэта іх гол пасля адзінай памылкі Райса, пасля гэтага сур'ёзных нейкіх памылак не было. Адзінае, што хочацца адзначыць, што вось на кутніх Англія сябе паказала слаба у матчы супраць Нідерландаў. Давай прыгадаем гульню 1/8, 20 хвілін першыя. Як Англія выглядала ў абароне? Ну, давайте прыгадаем. Я ўвесь турнір бяру агулам, не адну гульню нейкую, а ўвесь турнір. Вось хочацца так, калі браць яшчэ папярэднія матчы, хочацца вось сказаць, што ў Англіі ёсць нейкія моманты слабасці. Так, напрыклад, як матч супраць Славаччыны, вось таксама пачатак. І сапраўды, калі гішпанцы гэтым могуць скарыстацца, калі ангельцы не пачнуць гуляць з першых хвілінаў сур'ёзна, то гішпанцы сапраўды могуць гэтым скарыстацца. Ну, просто мы ж прыгадваем, ладна, моманты слабасці ў абароне, а гульню ў атацы. Яны першым жа ударам на 96-й хвіліне зраўнялі лік у 1/8. Першым жа ударам яны зраўнялі са швейцарцамі там на 70-й, там на 80-й, да?
Ну, гэта не паказчык каманды, якая можа там... Ну, я не кажу, што яны прям уже аутсайдеры, это фінал, тут можа быць што заўгодна, тут можа хапіць аднаго удару. Таму я просто чаму гэта Мне ўсё здаецца, што тлумачу? ў гэтым сэнсе гэта тое, пра што мы казалі, яны гулялі так, як яны планавалі, яны не збіраліся закідваць з самага пачатку сваіх супараў, на жаль. Таму гэты стрэл і быў першы толькі на апошніх хвілінах. Я гэта тлумачу крыху іншым, тое, што ім шанцуе. І, ну, як бы без гэтага нікуды. На такіх турнірах я таксама пра гэта як бы тлумачу. Ну, таму вось, ну, да чаго я гэта ўсё вяду, што Гішпанія... Ну, кажы. Я бы адносна гульні са швейцарцамі дакладна не казаў бы пра шансаванне. Шансаванне было са славакамі, гэта дакладна, бо каманда ўратавалася там невядомым чынам і перамагла ў выніку. Вось, але са швейцарцамі ўжо так не было. Са швейцарцамі ўжо больш упэўнена ангельшчына дзейнічала. Больш, ну, гэта такі нейкі новы ўзровень прагматычнасці. Вось так, я гэта таксама так. Гэта тое, пра што я казаў, калі што футбол на сённяшні дзень трошкі нудны. Гэта што яны ўсё разлічваюць, яны прабуюць вось знайсці адзіны момант і страліць гол. І каб гэта... Там, разумееце, калісьці пра бразільцаў так казалі вялікіх, правда, зусім з іншыя прычыны, пра зборную Пеле, Гарынчы, Зізіньо, што калі вы нам загоніце колькі зможаце, а мы вам колькі захочам. Зараз пра ангельшчыну можна проста крыху парафразаваць, што па сутнасці мы будзем гуляць тады, калі у нас будзе гарэць нешта, калі у нас ужо будзе тут вялікія праблемы будуць, а да таго мы будзем проста глядзець, вычэкваць, глядзець, як вы гуляеце, штосьці самі... Самае цікавае, што яны не гуляюць. Самае цікавае, што яны не гуляюць. Яны пачынаюць мабілізоўваць сілы тады, калі ў іх з'яўляюцца праблемы. І гэта зборная ангельшчыны проста не было ўласціва ў мінулыя гады, на мінулых турнірах, не заўсёды. Ну, ўжо толькі хіба пры Саутгейце, і тое нават не настолькі яскрава. Это больш было ўласціва тым жа італійцам, але, ну, вось мы зараз бачым, мы кажам, футбол змяняецца, вось ён змяняецца. І так, я лічу, што гэта найвышэйшы проста ўзровень прагматызму, не без шансавання, як з тымі славакамі, гэта відавочна, але гэтая зборная, як гармонік, ён можа раскрыцца, як спружына тая самая, яна можа раскрыцца, яна можа разысціся, і яны выкарыстоўваюць майстэрства тых жа гульцоў сваіх, нават калі яны не ў найлепшай форме. Я вось менавіта калі ты казаў, што можа гэты матч там скончыцца 2-1, я вось пабачыў сёння, што гэтыя каманды пакуль яшчэ не прапускалі больш, чым адзін гол. Усе каманды прапускалі толькі максімум адзін. І вось цікава, ці гэта зменіцца? Фінал час цудаў, калі мы ўжо на гэтым еўра пабачылі, як французы заганяюць з гульні, а не з 11-метровага і не з аўтагалоў, тому што ў фінале таксама такое магчыма нешта. Можа, французам вось я пасля матчу думаю, можа, ім не трэба было гэтага рабіць, яшчэ б гулялі ў фінале. Вось бачыце, кепскай прыкметай стала, як высветлілася, хаця все чакалі, калі ж яны з гульні ўжо вызначыліся. Ну, дык вось мы ж казалі, што больше XG прагульваеш, французы стрэлілі гол, прагулялі. Трэба абараняцца і зараз я скажу, што трэба як ангельцы гуляць, і ўсё будзе добра. Добра. То бок што? Я так разумею, што у нас... Паўлюк будзе не падтрымліваць, а так лічыць, што пераможа Гішпанія. Я ў гэтым, я як бы ў гэтым фінале і падтрымліваць. Не ведаю, да, за каго. Ну, буду глядзець проста, таму што гэта фінал цікавы, як па мне, шыльда такая гучная. Ну, не ведаю, сімпатызаваць асабліва нікому не буду. Хай будзе там 3-3. Ну, хацелася б, але... Ну, я таксама, я ў гэтым фінале нікога не падтрымліваю, як і на Копа Амерыка. Мае зборныя вылецелі да таго, але, ставлю, як ставіў, я так і ставлю на ангельшчыну. Просто я так бачу, я так адчуваю, што будзе мінімальная нейкая вікторыя ангельшчыны. Ці ўвогуле ў серыі 11-метровых.
Ну вось, дарэчы, Гішпанія, калі пераможа на гэтым еўра, яна выб'ецца ў лідары, яна абгоніць Германію па колькасці перамог. Ну, а Англія можа ўпершыню стаць чэмпіёнам Еўропы. Так, ужо з гэтага пункту гледжання вельмі цікавы Ну фінал. так, адбудзецца штосьці. У кожным выпадку будзе Да. гістарычная падзея аформлена. Вось адзін цікавы момант, пра што я сёння падумаў, што калі Англія пераможа, гэта нават цікава, што першы трафей у Кейна будзе з Англіі, Ну так, а нават таксама. не з Баварыяй, у которую ён перайшоў. Я таксама пра гэта думаў. Гэта вельмі цікава, калі ты заваёўваеш трафей з хранічна бестрафейнай нейкай каманды, якой лічыцца ангельшчына. Але гэта так. Так, Ну а да, з ён Баварыяй, адзін которая перамагае Да. паўсюль, Ён нічога не перайшоў у атрымалася. Баварыю, ўсё прайгралі, а тут можа з Англіі заваяваць трафей. Ну да. Гэты Хаця- трафей павінен быў з'явіцца яшчэ 4 гады таму, но... Ну да, таксама. І Ну, потым... дарэчы, у тым фінале 3 гады таму Англія падыходзіла ў якасці фаварыта. Яны на Вэмблі гулялі і ўвогуле цягам турніра выглядалі лепей, але прайгралі. А зараз яны падыходзяць у якасці, ну, як па мне, аўтсайдера, ну, другога нумара, там, не скажам, там, Не, явнага ну аўтсайдера. яны не аўтсайдер, але Да, ну, так, усе каэфіцыенты, у іх, калі да, глядзець, менш. гішпанцы, так, Таму лічацца. такія паралелі цікавыя, што, магчыма, зараз яны ў якасці андэрдога там перамог. Так. Яшчэ цікавы вось гэта статыстыка вось пра суддзяў, што я таксама дзяліўся з вамі у чаце, што на мінулым еўра ў фінале суддзёй быў галяндец, а Нідерланды ўсё ж такі прагулялі у гэтым матчы. Для тых, хто не ведае, то у апошнія 4 хіба еўра, калі суддзя быў, напрыклад, у 2000, атрымліваецца, у нас чацвёртым у фінале быў суддзя немец, гэта азначала, што на наступным еўра Нямецчына будзе ў фінале, і так было вось кожны турнір. У Нідерландаў штосьці такое паўтарыць не атрымалася, і я ўжо таксама з сябрамі жартаваў пра тое, што ёсць шанец, што у фінале з суддзёй будзе паляк, хаця мы ўжо ведаем, што гэта будзе француз. Але так, польскай каманды мы таксама не дачакаемся ў наступным фінале, хутчэй за ўсё. Ну, зато у французаў шансы падвышаюцца. Так. Яшчэ больш. Ну што, у нас тут па фінале 2 лічаць, што пераможа Англія, 1 лічыць, што пераможа Гішпанія. Ну і мы на гэтым можна і заканчваць. Можна яшчэ адзначыць, што няма на еўра гульні за 3-е месца. Як лічыце, правільна гэта, ці трэба, каб яна праводзіць? Я лічу правільна. Ну, але гэта вельмі залежыць ад таго, вось на Копа Амерыка, напрыклад, будзе. Ну, будзе. Уругвай, Канада будуць гуляць, але гэта залежыць ад зборнай. Допустим, для Канады менавіта здабыць бронзу ў гульні за 3-е месца, калі яны ніколі не выходзілі, ну, практычна ніколі не ўдзельнічалі ў Копа Амерыка, это для іх вялікі прэстыж. Для Уругваю гэта ўжо неўдача, бо, безумоўна, зборная настройвалася на золата. А тут, што не для Нідерландаў, што для Францыі, гэта все адно неўдача, ну, бо гэтыя зборныя, якія настройваюцца на золата, мне здаецца, і таму для іх гэта просто дадатковая такая траўма. Я так яшчэ забыў, ведаеце, як у 98-м годзе вось гэта гістарычная бронза харватаў, што все сказалі, зборная з краіны, якая толькі што скончыла вайну сваю за незалежнасць, здабыла бронзавы медаль, 4-мільённая дзяржава. Для іх просто гэта было, ну, жыццядайная крыніца нейкая у параўнанні з галянцамі, якія тады вельмі высока расцэньваліся, і прагуляўшы бразільцам паўфінал, просто яны ўжо не былі настолькі матываваныя на гэтую гульню бронзавую. Таму мне просто здаецца, што гэта заўсёды пытанне матывацыі камандаў і іх статусу, бо для кагосьці гэта просто вышэй нават за мяжу любой мары, а для кагосьці гэта ўжо
няўдача, Вось я хацеў бо яны сказаць, далей за паўфінал. што на чэмпіянаце свету гэта вось можа быць нармальна, бо таксама там пройдзе нейкая каманда, ну, на чэмпіянаце свету гэта зусім так трошкі інакш выглядае, бо гэта ўсё ж такі чэмпіянат свету, і вось часам могуць праходзіць каманды, которые або даўно не перамагалі, або гэта фактычна не чакалася, што яны дойдуць да гэтага моманту, яны будуць біцца за бронзу, і гэта файна цікава. А ў Еўропе, дзе столькі сільных камандаў, і калі можна сказаць, што амаль усе каманды, которые гуляюць у чвэрцьфіналах, яны амаль усе б'юцца за перамогу ў турніры або думаюць пра гэта. І таму, калі яны прагульваюць у паўфіналах, і вось гэты дадатковы матч ім проста не патрэбны, бо яны не па гэта прыйшлі сюды гуляць, не па бронзу. Так, тут залежыць, ну, напрыклад, калі б Румынія прабілася ці Аўстрыя прабілася і яна б гуляла за бронзу, то для іх гэта быў бы прэстыж, гэта ўся ўвага, а для гэтых зборных мне падаецца, што яны нават шчаслівыя, што гэтага матчу не будзе за трэцяе месца, што яны могуць крыху раней паляцець. Я цалкам згодны, так. Ну, яшчэ вось у фінале сустрэнуцца два лепшых бамбардзіра, это Ольма і Кейн. Хтосьці з іх можа там забіць чвёрты гол. Ну, Кейн пакуль што яшчэ не лепшы бамбардзір. Ну, у яго 3 галы, і у Ольма 3. 2 у Кейна. Чаму? Ці я памыліўся? Ці учора быў трэці, так? Ён ж забіў учора з пенальці, у яго 3 галы. А яшчэ ж 3 у Мікаутадзе, але ён ужо не гуляе. Ну, просто я кажу, што ў фінале можа там хтосьці стаць бамбардзірам. Там 3 галы у 6 гульцоў таму. Так, і там і Гакпо быў, да. Я чаму пра матч пра трэцяе месца ўзгадаў, што ў Гакпо не будзе шанса там забіць 4-ы гол, а ў Ольма і Кейна ёсць такі шанс. Шчыра кажучы, мне гэта зусім не цікава. Ну, камусьці можа цікава, да. Бо вось можа, калі б там хочацца вось проста сказаць, што ад Кейна чакалася, скажам, больш, і гэтыя 3 галы, ну гэта такое, нават не цікава. Ну, калі Англія агулам забіла, колькі там? Ну так, два ў групе, 2 ў 1/8, но 1 атрымліваецца у чвэрцьфінале. Это 5, да? Ну, 7 галоў і 3 з іх на Кейне, ну, таму нормально. Ну, нібы так. У іспанцаў, канешне, гэта цікавей выглядае, бо Ольма мае 3, Руіс 2, і... не, тут я памыліўся. Ну, яшчэ Ямаль там... У Ольма просто там перадач яшчэ шмат, 2 галявыя ў яго. Так, ну, мы ведаем, што іспанцы стралілі больш. У іспанцаў больш гульцоў страляе галы. Так, ну што, я думаю... Да, чакаем фіналу. Так, я думаю, што ўжо так пару хвілінаў прабую закончыць гэта. Мы будзем глядзець фінал, мы пасля фіналу таксама будзем пра гэты матч размаўляць. Ну, я адзінае, на што я спадзяюся, гэта што вось у паўфіналах гэты футбол змяніўся. Мы пабачылі вельмі цікавыя першыя таймы у 2 матчаў. Можа, нам хопіць у фінале на ўвесь матч, каб было цікава, каб было больш галоў. Хаця часам і галы не патрэбныя, каб было цікава. Проста каб гульцы гулялі ў прыгожы футбол. Ну і да сустрэчы пасля матчу у наступным тыдні ўжо будзем размаўляць пра вынікі, хто гуляў добра, хто дрэнна, і, як заўсёды, будзем дзеліцца з вамі сваімі думкамі. Таму дзякуй і да пабачэння ў наступным тыдні. Пакуль, сябры. Шчасліва, пачуемся, слухайце футбол паўсюль.